1 сакавіка 1994 года парламент незалежнай Беларусі скасаваў крымінальную адказнасць за гомасексуальныя адносіны. І адразу пасля гэтага пачала фармавацца арганізацыя «Лямбда» – Беларуская ліга сексуальнай роўнасці. Яе мэты былі значна шырэйшыя за медыцынскую дапамогу, свабода сходаў, прызнанне ЛГБТК як сацыяльнай групы з правамі на сваю культуру. На жаль, арганізацыю так і не зарэгістравалі, дзяржава адмовіла. Акрамя «Лямбды» ў 1990-е актыўна дзейнічала жаночая арганізацыя «Лабрис», якая арганізоўвала жаночыя вечарыны, канцэрты і паказы фільмаў. Яны зрабілі актывізм больш адкрытым для грамадства. Таксама выдаваўся часопіс «Форум Лямбда», спецыялізаваны ЛГБТК+ часопіс, які некалькі разоў забаранялі. Гэта была першая хваля беларускага ЛГБТК+ актывізму, хваля смеласці, нягледзячы на ўсе перашкоды.